Пахвалёны Езус Христос, дарагія сябры. У тэлеэфіры перадача «Радасць Евангелія». З вами я, ксёндз Марцін Лудзіч, вікарый парафіі ўзвіжання Святога Крыжа ў Лідзе. Дарагія сябры, сёння мы перажываем асаблівы момант, мы перажываем нядзелю Пана. Сённяшняя літургія слова падае нам наступны тэкст для разважання, каб мы паглядзелі на Божае Слова, правялі нейкую паралель і ўзялі гэтае слово ў сваё сэрца. Сёння літургія слова падаецца нам наступнае. Евангелие паводле Мацвея, 10 раздзел, з 37 па 42 вершы. У той час Езус сказаў сваім апосталам: «Хто любіць бацьку ці маці больш, чым мяне, не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш, чым мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго. А хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае. А хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй». Дарагія гледачы, сёння мы разважаем над адным з самых парадаксальных і, прызнаемся шчыра, вострых тэкстаў Новага Запавету. Гэта канец 10 главы 10 раздзелу Евангелія паводле Мацвея. Словы, якія мы тут пачулі ўжо, здольныя выклікаць у нас, напэўна, сапраўдны шок або нават такі ўнутраны пратэст. Бо Христос нам кажа: «Хто любіць бацьку альбо маці больш, чым мяне, не варты мяне. І хто любіць сына альбо дачку больш, чым мяне, не варты мяне». Трэба нам задумацца над гэтым словам. Для кожнага з нас сям'я, бацькі, дзеці, гэта самае святое, што ёсць на зямлі. Гэта апора, гэта крыніца нашай сілы. Больш за тое, што Бог у сваіх запаведзях загадвае шанаваць бацьку і маці. Тады паўстае пытанне: чаму ж Езус Христос, якога мы называем настаўнікам любові, раптам ставіць вось такі жорсткі, амаль ультыматыўны выбар? Няўжо вось хрысціянства заклікае разбураць сямейныя сувязі? І вось, каб зразумець нам гэты заклік, нам трэба зазірнуць у глыбіню чалавечага сэрца. Христос на самой справе не патрабуе ненавісці да блізкіх. Ён адкрывае нам фундаментальны закон, закон духоўнага жыцця. Гэта закон правільнай іерархіі. Чалавечая любоў, калі мы будзем больш углыблена ўваходзіць у гэта, нават самая шчырая, яна заўсёды параненая эгаізмам. Мы вельмі часта схільныя ператварыць тых, каго любім, у сваю ўласнасць. Бацькі часам, напрыклад, патрабуюць ад дарослых дзяцей поўнага падпарадкавання, ламаючы іх лёсы. Дзеці забываюць пра бацькоў, раствараючыся ва ўласных хлопатах. І калі мы ставім чалавека, нават самага роднага, на месца Бога, мы ствараем сабе куміра. А кожны кумір, як мы ведаем, рана ці позна падае з гэтага пастамента, прыносячы боль і таксама прыносячы расчараванне. І вось тут Езус дае кожнаму з нас такое залатое правіла. Яно гучыць наступным чынам. Калі Бог будзе на першым месцы, то ўсё астатняе ў жыцці будзе на сваім месцы. Іншымі словамі, калі Христос становіцца цэнтрам нашага існавання, то наша любоў да блізкіх, яна не змяншаецца. Яна застаецца такой жа. Але тут ёсць такая адна асаблівасць, што гэтая любоў ачышчаецца ад рэўнасці, ад страху страты, ад гэтага эгаістычнага жадання кантраляваць гэтымі людзьмі. Мы пачынаем любіць сваіх дзяцей і бацькоў не дзеля сябе, а дзеля Бога. І гэтая любоў, яна свабодная, ахвярная і высакародная. Таксама далей Христос нам паказвае і пераходзіць да яшчэ больш глыбокай і таямнічай тэмы. Ён кажа, што хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне,
Хто зберажэ душу сваю, загубіць яе, а хто згубіць душу сваю дзеля мяне, зберажэ яе. Прапаную вярнуцца ў тую эпоху, дзе для людзей, якія слухалі слова Хрыста, крыж не было нейкім такім прыгожым словам альбо нейкім металічным кулонам на шыі. Крыж быў прыладай самай ганебнай, самай пакутлівай і страшэннай кары. Заклік узяць крыж гучаў тады як прысуд, як патрабаванне быць гатовым да смерці ў любы момант. Што ж гэта значыць для нас, людзей вось гэтага 21 стагоддзя? Узяць крыж – гэта значыць прыняць рэальнасць свайго жыцця з усімі яе цяжкасцямі, з усімі абавязкамі і таксама выпрабаваннямі, якія ёсць у гэтым жыцці. Але прыняць яе без нараканняў і, самае галоўнае, з даверам да Бога. Гэта мужнасць заставацца чалавекам Хрыстовым там, дзе ім невыгадна быць або небяспечна нават. Гэта значыць не пайсці на дамову з сумленнем, калі ўсе вакол ідуць на кампраміс. Гэта значыць захаваць вернасць у шлюбе, калі пачуцці астылі. Гэта значыць працягнуць руку дапамогі таму, хто цябе здрадзіў. А што азначае гэты дзіўны парадокс? Хто згубіць душу сваю, згубіць яе, а хто згубіць зберажэ. Слова «душа» тут ужываецца ў значэнні эга, «я». Той, хто дрыжыць над сваім камфортам, хто спрабуе зберагчы сябе ад любога болю і ахвярнасці, у выніку застаецца пустым. Ён губляе сваю сапраўдную сутнасць. Але той, хто гатовы згубіць свой эгаізм, расплавіць яго ў любові да Бога і бліжняга, той атрымлівае самую вялікую ўзнагароду. Вось той чалавек, які гэта робіць, ён насамрэч нараджаецца для вечнага і непераможнага жыцця. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Слова Божае 13-й звычайнай нядзелі заклікае асаблівым чынам нас падумаць, кім я з'яўляюся. Ці я з'яўляюся тым чалавекам, які хоча ісці за Езусам Хрыстом, хоча выконваць яго запаведзі, хоча, каб адзіным сапраўдным кумірам у нашым жыцці быў Езус Хрыстус, а не хтосьці іншы. Трэба нам над гэтым падумаць, дарагія браты і сёстры. Дзякуй за ўвагу. Добрага дня.